Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі Зміцер Лукашук. Адразу хачу нагадаць вам, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Мае сённяшнія госці: дэпутат Палаты прадстаўнікоў, сябра Аб'яднанай грамадзянскай партыі Ганна Канапацкая і аналітык, кіраўнік праекта «Наше мнение» Валерыя Касцюгова. Завяршаецца год, завяршаецца і палітычны год, і таму мы спрабуем падвесці вынікі палітычнага гэтага году. Мы не толькі я буду задаваць пытанні, можна задаваць под нашими аккаунтамі ў сацыяльных сетках. І адразу хачу сказаць тым, хто будзе актыўна задаваць пытанні: таму, хто задасць самае цікавае пытанне, будзе ад нас падаруначак. Вось ён гатовы ўжо тут. Что там, вы даведаецеся пасля. Скажу вам, вельмі патрэбны, вельмі карысны падарунак. А тым, хто адкажа на пытанне? А тым, хто адкажа на пытанні, таксама вось ёсць два пакуначкі. Так что таксама будзе падарунак. Пытанне да чалавека, які наўпрост, найперш, завязаны ў палітычнае жыццё як у шэрагах партыі, так і ў складзе Палаты прадстаўнікоў, дэпутацкага корпуса. Ганна, да вас спачатку. Вы можете назваць самую важную палітычную падзею, якая адбылася ў Беларусі цягам 2017 года? Ну, если стоять на позициях представителя Палаты представителей, то по речи, которую произнес председатель Палаты, это, конечно, сессия ОБСЕ в Минске. Но с меня, как человека, который представляет интересы народа, интересы избирателей, это, конечно, весенние события, это третий декрет, и это наша победа в том, что хоть и не юридически, но формально этот декрет приостановил свое действие. Угу. Гэта вы з пункту гледжання дэпутата Палаты прадстаўнікоў, а з пункту гледжання, да прыкладу, сябра партыі, прычым сябра палітсавета партыі АГП? Но я еще представляю правоцентристскую коалицию, и я знаю, что и правоцентристская коалиция тоже активно поддерживала весенние акции протеста, и я могу сказать, что сегодня это такая наша общая победа. Падводзім вынік: самая галоўная падзея палітычная унутры беларуская, на думку Ганны Канапацкай, гэта веснавыя акцыі пратэсту. Спадарыня Валерыя, а на вашу думку? Ну, пожалуй, что я согласна, да. Успех весенних акций протеста в виде приостановки действий декрета и попыток найти какие-то другие решения под давлением солидарным общественным, да, это, безусловно, важнейшее событие. Добра, давайте для того, каб у нас была такое, может быть, сфармаваная трохбаковы погляд на гэтае пытанне, дадзім слова. Я запісаў яшчэ учора по скайпе размову, меркавання палітолага Андрэя Казакевіча. Вось паслухаем, што ён мяркуе на гэты конт. Спадар Андрэй, ваша бачанне: вот вы можете подвесці, якія былі галоўныя вынікі, палітычныя вынікі нашага унутрыпалітычнага беларускага жыцця? Ну, думаю, что основным вынікам можна лічыць вот, досвед хуткай дээскалацыі, что я сказал, что можно назвать. Все-таки ў гэтым годзе на пачатку, увесну, была крызісная сітуацыя, якая суправаджалася дастаткова актыўнымі прэвентыўнымі захадамі супраць палітычнай апазіцыі, ціскам на медыа, на грамадзянскую супольнасць. Но для адрознення ад усіх папярэдніх такіх эпізодаў нашай гісторыі, там, ну, 10-ы год, шосты і гэтак далей, гэта не прывяло да нейкага зацягвання гэтага супрацьстаяння, але ўжо недзе на пачатку лета адбылася дээскалацыя, пры гэтым былі захаваны дастаткова добрыя стасункі з Захадам. Ну і вот гэта сама вот канфігурацыя гэтых вот падзеяў, да, і вынік, ну, мне падаецца дастаткова цікавым, і вот можна лічыць адным з такім, ну, важным вынікам гэтага года. Ну, але калі браць не такі, можа быць, гэта адзін глобальны такі, я не ведаю, вынік ці падзея, а больш, можа быць, дробныя, але і таксама важныя, можа, што адбылося у жыцці, я не ведаю, там, апазіцыі, можа, уладным палітычным жыцці, можа быць, ці можна да палітыкі адносіць такія падзеі, як той жа самы марш не дармаедаў альбо справу Белага легіёна. Ось якія-небудзь такія крокавыя падзеі маглі б вы адзначыць? Ну, все адно все будзе вярцецца вакол сацыяльных пратэстаў, якія пачаліся у лютым гэтага года, якія выклікалі пэўныя рэпрэсіўныя захады, ну, у наступным месяцы. Белы легіён, да, падзеі, гэта зноў жа непасрэдна звязаны з гэтымі сацыяльнымі пратэстамі. Таму все-таки, нават калі мы кажам пра дробныя падзеі, ну, я тут кажу пра палітычнае жыццё, так, то яны все так ці інакш былі альбо рэакцыяй, альбо непасрэднімі наступствамі вось гэтых сацыяльных пратэстаў, якіх па вялікаму рахунку ніхто не чакаў. І улады спрабавалі збіць гэтую хвалю. Палітычная апазіцыя спрабавала выкарыстоўваць гэта для, ну, павелічэння сваёй сацыяльнай базы. З гэтым так ці інакш мусілі працаваць медыа, грамадскія арганізацыі, таму я вот гэта лічыў бы, напэўна, асноўным. А все іншае, у тым ліку і тое, што вот было пералічана вамі, гэта ну, так ці інакш же спалучана з гэтай падзеяй. Ну вось меркаванне Андрэя Казакевіча. Таксама ўсё ж такі выходзіць на першы план менавіта акцыі пратэста веснавыя, хоць ён і лічыць, што больш важным была рэакцыя улады на гэтыя акцыі, дакладней тое, што яно неяк так дээскалацыя, ці як вот ён выказаўся. Спадарыня Валерыя, я бачу, што вы не згодныя с Андреем. Напротив. Я как раз очень хорошо понимаю его логику, о чем он говорит. Он же отвечал фактически на два вопроса, в отличие от нас с Аней, мы отвечали только на один, о событии. Он же говорил о тренде. И я тоже вот и в своем тексте отмечаю, что главным трендом последнего времени, не только 2017 года, но и нескольких последних лет, да, можно отметить взаимную деэскалацию оппозиции и властей. И, ну, это, безусловно, существенное влияние оказывает на все сферы жизни. И, безусловно, во время протестов, которые можно очень многопланово рассматривать и в плане координации политических сил между собой, то есть каких-то солидарных действий и успеха вот на основе не стратегического совместного планирования, а именно разрозненных, но действий в одном направлении. Но и с точки зрения реакции властей, которая была, безусловно, неоправданно жестокой, но вместе с тем, учитывая тот режим, в котором мы живем уже не первый год, это и для них было тоже в некоторой степени, ну, как бы это сказать, самоограничением. Ну, гэта ўсё ж таки одна падзея. Я разумею, што яна вельмі важная, тое, пра што гаварылі усе і што закранула большасць беларусаў, але ж адной гэтай падзеяй жыццё цэлы год не абмяжоўвалася. Ўсё ж таки, можа быць, да трох хаця бы добавим яшчэ што-нибудь, якія две падзеі такія значныя ў палітычным жыцці, якія можна было пазначыць, якія, можа быць, фармавалі наша палітычнае жыццё на наступны год. Ганна. Ну, тогда я, наверное, не буду скромной и скажу, что вот эта вот моя инициатива по стварэнню движения «Вперед, Беларусь», она вызвала такое, знаете, волнение в политической среде. Ну, это да, так вот скромно не скажешь, да. Ну, что есть, то есть. И я, наверное, скажу, что в рамках всего этого, конечно, все-таки ежегодная ассамблея ОБСЕ в Минске, она тоже сказала свое веское слово как бы в политической жизни, и, может быть, это не столько сказалось внутри страны, потому что там, Давайте говорить честно, открыто, там, каждый белорусский гражданин не ощутил это ни на своем кошельке, ни на своем сознании, ни там на качестве своей жизни, но это позволило говорить о том, что Беларусь может пытаться выстраивать какие-то новые отношения там с Европой или с западными странами. И я очень надеюсь, что в какой-то степени это послужило предвестником того, что Беларусь готова к какой-то либерализации, например, изменению избирательного законодательства или даже избирательного процесса. Валерия. Мне вообще не очень нравится говорить просто о событиях, но в целом две вещи, которые она отметила, это увеличение участников политического процесса и разнообразие, самое главное, этих участников. И нормализация отношений с Западом. Я бы добавила третье, это серьезное повышение роли гражданского общества и вообще центров принятия решений, в принятии решений. И вот это вот, ну, наверное, главные вещи 2017 года. Это не события, поскольку и в 2016 году были предвестники такого развития событий. Но думаю, что это важнейшее, что будет и определять нашу жизнь в 2018. Я яшчэ раз хочу нагадаць, что тым, хто дашле самае цікавае пытанне, у нас падрыхтаваны для аднаго з тых, хто будзе самае цікавае, такі падаруначак ад кампаніі Сымбаль Бай. Ёсць першае пытанне ад памочніка спадарыні Ганны Дзяніса Ціханенкі, но я вам скажу, что яго пытанне не адпавядае тэме нашай дыскусіі, хоць ён і вельмі хоча, я так разумею, атрымаць гэты падарунак, але задаваць пытанне, хто пераможа на будучых выбарах, Лукашенко ці Канапацкая, гэта ўсё ж таки не пра палітычныя падзеі 2017 года, таму я нават не буду прасіць адказваць наших гасцей. Я раз размаўляў з людзьмі, пытаўся у іх вот меркаванне розных, не звязаных там с аналітыкай, з паліталогіяй, гэтак далей, і яны мне казалі, что, ну, а можа быть, вот такая лібералізацыя палітычная, якая ёсць, адбываецца ў нашай краіне, можа, яна вось, можна яе лічыць вот падзеяй такой знакавай. Але ці ёсць яна, гэтая лібералізацыя? Вы знаете, что я могу сейчас говорить на примере вот начала старта вот избирательной кампании, да, то есть сейчас я хожу, собираю подписи, то есть у себя на округе, на парламентском округе у меня три местных округа, вот мы ходим там с кандидатами, и вы знаете, что я вижу, что люди все равно не доверяют власти. То есть то, что мы надеялись, что вот началась вот либерализация, для общества, для обыкновенного белорусского человека ее нет. Они по-прежнему не верят власти, они по-прежнему не верят там в депутатов, они по-прежнему не верят в выборы, и они, к сожалению, по-прежнему не готовы встать с дивана и как-то попытаться изменить эту ситуацию. И с моей точки зрения, в этом виновата в том числе и власть, которая на протяжении последних 20 лет ничего не делала для того, чтобы эти люди были вовлечены в политическую жизнь страны. Поэтому, с моей точки зрения, сегодня говорить о явной либерализации политических отношений не приходится. И, возвращаясь к вашему первому вопросу, вот весеннее событие и реакция власти на эти события тоже говорит об этом. Я читал ваш артыкул, все-таки ці ёсць лібералізацыя, ці імітацыя лібералізацыі? Я бы сказала так. И власть в том числе нет. Это власть сделала все, чтобы цена за вход в политическое поле была максимально высокой. И именно последнее время мы наблюдаем просто, ну, мы можем это называть либерализацией, поскольку по каким-то формальным признакам, ну да, какие-то приметы такой прото-либерализации имеются. Но цена за вход в политическое поле действительно снизилась. Это теперь уже не так опасно, ну, насколько можно судить. Не настолько судьбоносный это выбор теперь, чему вот и Анна свидетельство. Ну, я езжу на арестованной машине за участием в несанкционированной акции. Мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў. У нас Ганна Канапацкая, Валерыя Касцюкова. Мы падводзім палітычныя вынікі 2017 года. Слухайце Еўрарадыё, задавайце свае пытанні. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны — наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Сёння названыя чэмпіёны грамадскай супольнасці 2017 году. Дзявятую цырымонію ўзнагароджання пераможцаў гэтай прэміі зладзіла асамблея НДА. Яна адзначыла выбітных асобаў у трэцім сектары. Грамадскім лідарам года стаў каардынатар офісу па правах чалавека з інваліднасцю Сергей Драздоўскі. Крэатывам года назвалі акцыю «Ноч расстраляных паэтаў», супольную ініцыятыву маладафронтаўцаў і творчых асяродкаў. Прэмію атрымалі Наста Дашкевіч, Владимир Някляеў. У намінацыі «Новая ініцыятыва» перамаглі грамадскі рух «Дзея» і ініцыятыва «Хайса» з Віцебска, а журналістам года стаўся відэаблогер з Гомеля Максім Філіпович. Кампаніяй года назвалі маршы недармаедаў. Лукашенко заявіў, што датэрміновых выбараў прэзідэнта Беларусі не будзе, і згадаў, што вялікі рэзананс выклікала павелічэнне ягонага рэзервовага фонда да 600 мільёнаў долараў. Бізнесоўцы ад палітыкі ўзнялі лямант, але ж сродкі ў бюджэце будуць, а не ў мяне ў кішэні, сцвярджае Лукашенко. Тэма, відаць, хвалявала кіраўніка дзяржавы, бо ён надаў ёй многа часу. У Беларусі будзе масава перапрацаваны падатковы кодэкс, і праца пачнецца ўжо ў студзені 2018 года, каб аблягчыць жыццё бізнесоўцам, заявіў сёння Лукашенко на сустрэчы с прадстаўнічымі бізнесовымі коламі. Хочешь заниматься бизнесом — иди и работай. Больше никаких препятствий этому нет. Достаточно, как я уже говорил, подать одно единственное уведомление в исполком, все. На следующий день можно приступать к работе. Заявіў Александр Лукашенко. Ну і крышачку пра надвор'е. Надвор'е не будзе занадта камфортным у гэтыя выходныя. Так, чакаецца павышэнне тэмпературы паветра да +5, але будзе моцны ветер да 20 метраў на секунду. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Яшчэ раз нагадаю, што нас можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках: Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. У студыі Зміцер Лукашук, і я трымаю ў руках падарунак для аўтара самага вострага, самага цікавага пытаннічка, якое вы дашлеце нашым гасцям. У нас у гасцях дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая і аналітык, кіраўнік аналітычнага парталу «Наше мнение» Валерыя Касцюгова. Спадарыня Валерыя, мы спыніліся, дакладней, я вас перабіў на выказванні пра тое, што змянілася роля грамадзянскай супольнасці. Наколькі моцна яна змянілася за гэты год, і вось вы пісалі пра змены ў самой апазіцыі. Наколькі, што гэта за змены, наколькі яны кардынальныя, радыкальныя, значныя і, можа быць, заўважныя? Я говорила вообще-то о снижении цены входа в политическое поле для всех, включая и представителей, к примеру, бизнес-сообществ, которые достаточно массово принимают сейчас участие в выдвижении в депутаты местных советов. И описала я об изменениях и во властях, и в оппозиции. И да, эти перемены достаточно существенны. Казакевич их совершенно справедливо называет деэскалацией, поскольку до определенного момента отношения властей и оппозиции строились на взаимном отрицании друг друга. То есть власть считала, что оппозиция никого не представляет и ни на кого не опирается, и все, что она предлагает, ну, фактически антигосударственно. И преследовала за взгляды, за выражение этой позиции, в том числе и тюремными сроками. Оппозиция, в свою очередь, будучи когда-то частью политической системы и будучи выкинутой из нее силовым методом, В свою очередь считала и говорила, что власть тоже ни на кого не опирается и фактически просто узурпировала командные высоты и в политике, и в экономике. И с какого-то момента эти отношения несколько изменились, и появились такие ростки очень робкого взаимного признания, что общество не монолитно, и какая-то часть, вне зависимости от дальнейшей политики и развития событий, все равно будет опираться на поддержку значительной части общества. И вот с этого факта, с факта взаимного такого полупризнания, и начались какие-то там движения, где эскалации, смягчение наказаний за политическую активность, в свою очередь там попытки лоббировать и продвигать интересы социальных групп по конкретным каким-то направлениям, часть из которых имела успех. И я бы обратила внимание, если мы говорим о событиях 2017 года важных, мне кажется, что дело Коржича даже в некотором смысле, ну, не менее важное, чем весенние протесты. И вот почему. Здесь успеха удалось добиться без уличных протестов. То есть массовая гражданская кампания, гигантское количество письменных, устных обращений, выступлений, запросов. И одно из самых закрытых ведомств, Министерство обороны, было вынуждено изменить свое решение, возобновить дело, расследование, принять какие-то административные меры. Безусловно, все это недостаточное. Но распачаў справу все-таки следчы камітэт, не Министерство обороны. Ну, для этого пришлось... Ну, давайте, я не знаю, как там эта кухня точно происходит. Вот, но я думаю, что... Лоббистский вес Министерства обороны очень высок. Это да, погоджусь. Понимаете, и если бы там они стояли и не колебались, маловероятно, что следчий комитет получил бы такое распоряжение. Пытанне ад Натальі Скурат, ну, перш за ўсё да Ганны Канапацкай. Мы чакалі, што палітычнай падзеяй года можа стаць дзейнасць двух прадстаўнікоў апазіцыі ў парламенце. Чаму не стала? Я считаю, что как раз-таки стало, потому что я всегда привожу пример, например, когда мы в Палате представителей рассматривали закон о внесении изменений в закон о массовых мероприятий, были голоса против, и были вопросы даже не просто двух депутатов, да, а 5 депутатов задали вопросы Шуневичу. Да, к сожалению, только 2 человека проголосовало против. Я знаю, что один человек — это я, да, второй голос не знаю чей, но это тоже событие. И событие то, что за закон о внесении изменений в закон о ратификации международных договоров 10 голосов было против. И это тоже влияние того, что в Палате представителей звучат оппозиционные голоса. Пытанне ад Сергея Бульбы. Я нагадаю, што гэта былы лідар, кіраўнік, стваральнік Белага легіёна. І вось ён пытаецца: пераслед былых сябраў, удзельнікаў, актывістаў Белага легіёна эксперты не лічаць палітычнай падзеяй года? Ну, понимаете, в зависимости от того, как велик список. Если мы его там будем составлять из 12 или 15 пунктов, несомненно, да. И, несомненно, это безобразная, жестокая и неловкая, глупая попытка оправдать разгон мартовских протестов. И я очень рада, что это дело, по всей видимости, закрыто. Ну, канчатковае рашэнне яшчэ не прынята, справа перададзеная ў пракуратуру, пракуратура пакуль не вырашыла, закрываць ці не закрываць, а фігуранты справы учора нам паведамілі, што яны знаёмяцца з матэрыяламі сваёй справы і супраць, ну, прынамсі, аднаго чалавека дакладна распачатая новая справа па незаконным захоўванні зброі, патрону яго знайшлі. Да. Вот так вот бывае, спадарыня Ганна. Ўсё ж такі законы некаторыя трэба пераглядаць. Вы знаете, что я из практики могу сказать, что практически все надо пересматривать, потому что вот мы сейчас очень плотно вместе с белорусскими христианскими демократами работаем с матерями, дети которых осуждены по статье 328 и, соответственно, там декрет номер 6, и мы видим тот беспредел, который творится и в милицейской системе, и в судебной системе, и в пенитенциарной системе, и это надо тоже решать, этот вопрос. Поэтому сейчас я иногда думаю, что в Палате представителей надо брать уже какую-то на себя политическую волю и принимать решения, которые, может быть, шли бы вразрез с линией там власти, но поддерживали бы чаяние и верение людей. Потому что власти сегодня надо чтобы делать все для того, чтобы люди обратно вернулись в политическую жизнь. Валерыя, вы напісалі вельмі добры артыкул пра тое, як змянілася ўвогуле, ну, скажем так, палітычная атмасфера, палітычнае жыццё ў нашай краіне, вось і пра раскол эліт там ёсць, і пра змены в апазіцыі, і іншыя такія вось нюансы зменаў. Ўсё ж такі вот пра палітычную атмасферу ўвогуле цягам года, як яна змянілася, якія значныя змены можна было бы адзначыць? Мы же всю передачу, собственно, об этом говорим. Прежде всего, мне кажется, вот я там как раз не отметила в этой статье, мне кажется, что вкус победы, ну, успеха хотя бы частичного, это очень-очень важно для изменения политической атмосферы. И второе, это, ну, все-таки какой-то диалог, какие-то формы диалога. То есть очень много сейчас переговорных площадок. Парламент там никак не может решиться, но все-таки собирается проводить слушания. То есть нарабатывается опыт дискуссии с противоположной точкой зрения, и люди, которые участвуют, принимают участие в этой дискуссии, видят, что это не приводит, ну, я не знаю, там, к каким-то фатальным последствиям. И мне кажется, что эти привычки, ну, критически необходимы для дальнейшего демократического развития. Да, я, наверное, поддержу Валерию и скажу, что, опять же, возвращаясь к третьему декрету, если вы помните, правоцентристская коалиция представила свою программу, которая может служить там альтернативу третьему декрету. И, наверное, первый раз вот на 88 листах мы получили обоснованный ответ от всех заинтересованных министерств и ведомств, куда была направлена эта альтернатива. То есть это действительно подтверждает слова Валерии о том, что сегодня власть в той или иной степени готова идти на диалог. Плюс, опять же таки, исходя из вот практики прошедшего политического года, очень часто мы проводили круглые столы, как бы вот с участием меня как депутата Палаты представителей и с привлечением государственных органов, и приходили как бы государственные служащие в рамках замминистра, и сидел, например, Рымашевский, представитель, явно представитель оппозиции, сидел замминистра, и могли найти точки соприкосновения, и диалог происходил. Ну, дарэчы, вот падчас адной дыскусіі, на якой спадарыня Валерыя была мадэратарам, ад удзельнікаў дыскусіі прагучала такая фраза, яна мне вельмі спадабалася, калі сказалі б: яшчэ колькі часу таму я б не прыйшла на ваше мерапрыемства, не бачу сябе удзельнікам вашага мерапрыемства. Это прадстаўнік, так бы мовіць, афіцыйнага боку экспертаў сказаў. А зараз вот ўсё змянілася. Сапраўды ўсё змянілася, ну, магчыма, для экспертаў, палітолагаў, палітыкаў, якія пачалі больш актыўна удзельнічаць, не зважаючы на тое, хто праўладны, хто апазіцыйны, хто там цэнтрысты, гэтак далей. Але вось, як сказала Ганна, народ не верыць, не бачыць. Вот ўсё ж такі для народа што-небудзь змянілася, вот, ці яны ўвогуле не цікавяцца палітычным жыццём, палітыкай? Я бы сказала так: возможности для тех, кто хочет участвовать в политическом процессе, расширились. То есть они могут вести диалог, дискуссии, отстаивать свои позиции, собирать подписи, лоббировать там изменения, необходимые им на локальном уровне, и даже на законодательном уровне удается там протолкнуть небольшие изменения зачастую. Но, понимаете, когда вы говорите «народ», я не совсем понимаю, о ком это. То есть те, кто заинтересованы в том, чтобы добиться каких-то изменений, если это локальные изменения локальных, если это, ну, скажем, корпоративные изменения, как для изменения для бизнеса или изменения для представителей ГО, добиваются небольших, очень несущественных, но все-таки изменений, то вот, ну, если сидеть просто и ждать чего-то, ну, ведь не может быть результата ни при каком режиме. Ну да, вот, дарэчы, вашыя словы, сапраўды, я падумаў зараз, паслухаўшы іх, што калі былі раней электаральныя кампаніі любога ўзроўню, пастаянна былі скаргі ад апазіцыі, што іх актывісты на месцах, якія хацелі б вот збіраць подпісы, там, удзельнічаць у выбарах, яны адчувалі ціск і пагрозы з боку кіраўніцтва там раёна ці там завода ці прадпрыемства, на якім яны працуюць. Пакуль ні ад каго я таких скаргаў не чуў. А вы знаете, что во время сбора подписей я как раз-таки слушала вот такие жалобы от своих избирателей, которые говорили: «Ой, вы знаете, а мы бы подписались, но вот нас заставили на Керамине там подписаться за своего начальника, а если мы вас подпишем, может быть, у нас будут неприятности». То есть я не знаю, насколько можно вот как бы обоснованы эти страхи, но, к сожалению, страх в головах людей еще есть. Ну, гэта адно, я казаў пра другое: той, хто канкрэтна вось хоча стаць дэпутатам, кандыдатам у дэпутаты, і яму кажуць, што чаго ты лезеш у гэтую палітыку на прадпрыемстве, там, дзе ён працуе, што сядзі, а то звольнім. Вот, по крайней мере, такога я не чуў. Мы казалі і, ну, абгрунтавана прызналі акцыі пратэста самай важнай падзеяй года. Денис Тихоненко ніяк не супакоіцца і нагадвае: сапраўды, до конца года кіраўнік Беларусі абяцае падпісаць абноўлены варыянт дэкрэта нумар 3. Денис пытаецца меркаванне удзельнікаў нашай сённяшняй размовы, што вот удзельнікі дыскусіі прапаноўваюць прадпрыняць апазіцыі і грамадству па адмене гэтага антыканстытуцыйнага дэкрэта, які у любым выглядзе будзе прымушаць пэўную катэгорыю грамадства да працы. Ось як вы лічыце, ўсё ж таки адкажем? Ну, мне кажется, здесь же так же, как и в деле Белого легиона. Безусловно, какой-то результат, ну, никак не может быть поводом остановиться, сказать: «Все, мы довольны, и давайте там только встречать Новый год». Нет, конечно, то есть нужно продолжать добиваться нужных изменений, изменений, которые бы, ну, удовлетворили. Ну, моя позиция остается неизменной. Я считаю, что декрет номер 3 в любом виде должен быть изменен, он противоречит действующей конституции. Зменены ці адменены? Нет, он должен быть отменен в любом случае. То есть он хотя бы потому, что он не заявляет тех целей, которые в нем предусмотрены, не говоря уже о том, что он нарушает действующую конституцию Республики Беларусь и не соответствует международным нормам, участником которых является Республика Беларусь. Но я считаю, что действия, которые предпринимает сегодня, кто бы ни предпринимал эти действия, они должны быть в рамках действующего законодательства Республики Беларусь. Со своей стороны, я в очередной раз обратилась в Палату представителей с требованием направить данный декрет на рассмотрение Конституционного суда. Дзякуй вялікі. На заканчэнні, як і абяцаў, я уручу невялічкія падарункі, нашыя сумесныя падарункі ад Еўрарадыё і кампаніі Сымбаль Бай удзельнікам нашай сённяшняй пераднавагодняй дыскусіі. Ганна Канапацкая, дэпутат Палаты прадстаўнікоў, і Валерыя Касцюгова, эксперт, дарэчы, першы раз у нас у эфіры. Собачка. А! Ну, год собаки. А о, вам Ангелочек. Да. Вам ангел, які павінен вас ахоўваць падчас далейшай працы ў парламенце. У палаце прадстаўнікоў, на жаль. У палаце прадстаўнікоў, да. Ганна не хоча называць гэта парламентам, палаце прадстаўнікоў, каб не затапталі там вашыя ініцыятывы. Спадзяемся, што не апошні раз сустракаемся. Зміцер Лукашук працаваў у студыі. Яшчэ раз нагадаю, нашы госці: Ганна Канапацкая, Валерыя Касцюгова. Слухайце Еўрарадыё, а 16 гадзіне у нас у гасцях Дзяніс Мільянцоў, Яўген Прэйгерман. Абмяркоўваем знешнепалітычныя вынікі 2017 года. Да сустрэчы. Зробіў.